Арыентавацца ў горадзе падчас другіх еўрапейскіх гульняў гасцям дапамогуць робаты. На вуліцы Камсамольскай у Мінску з'явіўся робат у нацыянальным адзенні, які ў руках трымае карту госця. Ён дапаможа знайсці дарогу і падкажа, дзе можна знайсці сувеніры. У хуткім часе манекен павінен загаварыць. На прадпрыемстве для яго распрацоўваюць спецыяльную праграму. У планах да пачатку гульня ўсталяваць яшчэ некалькі такіх робатаў или астатніх інфармацыйных кіёскаў. Это информационные услуги мы предоставляем, также у нас продажа сувенирной продукции. И вот с целью привлечения туристов, с целью привлечения покупателей, ну вот мы решили поставить около наших павильонов, около нашего одного павильона пока, такого вот робота. Робот будет привлекать внимание, привлекать посетителей, которые хотят приобрести сувенир. Карта гостя – гэта своеасаблівая турыстычная праграма і даведнік. Яна дазваляе бясплатна або са скідкай наведваць музеі, экскурсіі, галерэі. Да таго ж, карту гостя турысты могуць выкарыстоўваць у якасці праязнога білета ў грамадскім транспарце.